Вітаю, даражэнькія! Сёння я прапаную паслухаць чарговую гісторыю з кніжкі Свена Нурквіста «Прыгоды Пэтсона і Фіндуса. Паляванне на ліса». Пэтсон і яго коцік Фіндус жылі на хутары ў дамку сярод палёў ды лугоў. У куратніку побач з домам жылі куры. У паветцы было поўна дроваў, а ў майстэрні усялякіх неабходных у гаспадарцы рэчаў. Госці да іх прыходзілі нячаста, але Пэтсон з Фіндусам і без гасцей не сумавалі. І вось аднойчы да іх завітаў сусед Густаўсон з сабакам на павадку і стрэльбай за плячыма. Ён быў нечым моцна раззлаваны. «Здароў, Пэтсон!» – буркнуў Густаўсон. «Да цябе таксама ліс панадзіўся?» «Ды не было тут ліса. Я дык прынамсі не бачыў», – адказаў Пэтсон. «Ну, калі б ён прыходзіў, ты б дакладна заўважыў», – прамармытаў Густаўсон. «Бо ён крадзе курэй. Гэтай ноччу ён залез у мой куратнік ды знёс курыцу. Але больш я яму не дам. Няхай толькі трапіцца мне на вочы, застрэлю. Ты б, можа, таксама дастаў бы стрэльбу, Пэтсон. Можа, ён сёння ўначы прыйдзе да цябе, калі пабачыць, што я зачыніў сваіх курэй». І Густаўсон пайшоў. «Дык сёння ўвечары да нас можа зайсці ліс», – сказаў Пэтсон сам сабе і паглядзеў услед Густаўсону. «Тады нам таксама лепш замкнуць курэй. Як лічыш, Фіндус?» Калі прыходзіў Густаўсон, Фіндус ускараскаўся Пэтсону на капялюш і ўсё яшчэ сядзеў там. «Мне здаецца, лепш бы замкнуць Густаўсона», – адказаў коцік і паглядзеў на Пэтсона. «Нешта я не давяраю суседзям са стрэльбай». Пэтсон засмяяўся. «Ну, можа, і добра, калі Густаўсон застрэліць гэтага ліса, бо інакш ён і нашых курэй перацягае». «Не трэба забіваць ліса. Лепш яго перахітрыць. Я так заўсёды раблю», – сказаў Фіндус. «Магу сабе ўявіць», – усміхнуўся Пэтсон. «Але так, шкада забіваць ліса. Лепш падумаем, як яго напалохаць, каб ён больш ніколі не цягаў курэй». І Пэтсон пачаў думаць. Часам ён бубнеў штосьці сабе пад нос, задаволена усміхаючыся, калі яму здавалася, што ён прыдумаў нешта цікавае. Часам роспачна ўздыхаў, калі ідэя падавалася яму зусім ніякай. Нарэшце Пэтсон клацнуў зубамі, нешта яшчэ прыбубнеў, спалохана ўскрыкнуў «Ой!», ціха засмяяўся і спытаў: «А ці ёсць у нас перац, Фіндус?» «Ну, кілаграм другі заўсёды знойдзецца», – адказаў коцік. «Тады хадзем рабіць курыцу», – паклікаў Пэтсон Фіндуса. «Бяжы хутчэй у майстэрню, каб цябе тут раптам ліс не скраў». «Няхай толькі паспрабуе», – сказаў Фіндус і пабег за Пэтсонам. У майстэрні было ўсё, што трэба, каб напалохаць ліса. Пэтсон дастаў здзьмуты паветраны шарык белага колеру і выцягнуў са скрыні для абутку маток дроту. Потым стаў нешта шукаць у старым чамадане, які стаяў на паліцы. «Дзе мой перац, Фіндус?» – незадаволена запытаўся ён. «Ён мусіў ляжаць тут і нідзе больш. Ты ж ведаеш, у мяне ўсё заўжды на сваіх месцах». «Наколькі я памятаю, перац ніколі не ляжаў у гэтым чамадане», – спакойна адказаў Фіндус. «Ён заўсёды ляжаў у кошыку для ровара. Ты мог бы ўжо і запомніць». «Ой, праўда, вось ён!» І Пэтсон выцягнуў з кошыка, які вісеў на сцяне, вялікі пакунак перцу. Пэтсон начапіў шарык на лейку ды ўсыпаў туды ўвесь перац. Потым ён так надзьмуў шар, што той ледзь не лопнуў. «А зараз нам спатрэбіцца пер'е. Можа, у цябе ёсць колькі пёрак, Фіндус?» «У мяне ніколі не было ніякіх пёрак», – фыркнуў коцік. «Спытай лепш Прылан». Прылан была царыцай у куратніку Пэтсона.
Цяпер яна ўважліва назірала за тым, чым займаліся Пэтсон з Фіндусам праз дзірку ў сцяне паміж майстэрняй і куратнікам. «Прылан, нам патрэбныя пёркі, каб напалохаць ліса. Можа, вы нам пазычыце трохі дзеля вашай жа карысці?» Прылан скрывіла дзюбу і пайшла раіцца з іншымі курамі. Пакуль яны квахталі ды абмяркоўвалі прапанову, Пэтсон абматаў шар стальным дротам і зрабіў ногі ды галаву. Неўзабаве Прылан вярнулася з поўным мяшком пёрак. «Потым, каб усё мне вярнулі назад», – парашуча сказала яна. «Так, абавязкова ўсё вернем», – паабяцаў Пэтсон і пачаў прыклейваць пёркі да шара. З дапамогай Фіндуса ён зрабіў дзюбу і чырвоны грыбенчык. Калі яны скончылі, шар выглядаў як сапраўдная курыца. «Якая мілая курачка», – сказаў Фіндус. «А што мы будзем з ёй рабіць?» «Яе цапне ліс», – задаволена патлумачыў Пэтсон. «Ноччу ён прыйдзе, разумееш, вось так ціха-ціха, і ўбачыць нашую курачку, якая стаіць сабе адна адзінёткая. Тады ён падскочыць, накінецца на яе і цапне. А шар бабахне, і ліс палохаецца, надыхаецца перцу, уф, ды пачне так чхаць і кашляць, што больш ніколі не захоча есці курэй». Куры запляскалі ў крылы, а Фіндус зачаравана паглядзеў на свайго любімага Пэтсона. «Але ведаеш, можа, мы яшчэ чым-небудзь бабахнем, каб гэты ліс дакладна зразумеў. Вось што, хадзем за мной». Пэтсон вярнуўся ў майстэрню і пачаў корпацца ў старых бляшанках ад фарбы, якія стаялі на печцы. «А дзе нашыя хлапушкі, хацеў бы я ведаць?» Пэтсон разлавана зірнуў на Фіндуса. «Зусім нядаўна тут было шмат хлапушак, але цяпер няма ніводнай, а, Фіндус?» «Наколькі я ведаю, яны ўсе заўсёды ляжалі ў скрыні ад капелюша ля дзвярэй», – цярпліва патлумачыў Фіндус. «А, ну, можа быць. Бач ты, дык вось жа яны!» – прамармытаў Пэтсон і дастаў са скрыні хлапушкі, запальны шнур, бенгальскія агні, ды запхаў усё гэта ў кішэні. Яны выйшлі, расклалі хлапушкі па ўсім двары, і Пэтсон злучыў іх шнурам. Потым ён працягнуў шнур праз шчыліну пад дзвярыма, праз вітальню ў спальню да свайго ложка. Побач з ложкам ён паклаў скрыню запалак. «Ну вось, гэтага дакладна хопіць, каб напалохаць ліса», – сказаў ён. «Карацей, усё будзе так. Калі ўначы прыйдзе ліс, ён убачыць нашую курыцу, наскочыць на яе, цапне, яна бабахне. Калі мы пачуем гэты выбух, я падпалю шнур, і праз імгненне на двары пачнуць бабахаць усе нашыя хлапушкі. Ну, а калі ён і тады не напалохаецца, ну я і не ведаю, што гэта за ліс». Фіндус моўчкі глядзеў на шнур, а потым сказаў: «Ведаеш, Пэтсон, лісы крыху дурнаватыя жывёлы. Я вось усё ж такі думаю, ці дастаткова будзе гэтых хлапушак, каб наш ліс сапраўды зразумеў, што нельга красці курэй. Можа, нам яшчэ напужаць яго прывідам?» «Ну, добра, зробім канатную дарогу, Фіндус. Хадзем, каб тут раптам нічога не бабахнула». «Ды не хвалюйся, Пэтсон», – сказаў Фіндус, але ўсё адно пабег за гаспадаром. У майстэрні Пэтсон утаропіўся ў сцяну. «Калісьці ў мяне тут была доўгая вяроўка. Я сам яе акуратна зматаў і павесіў вось на гэты цвік. А цяпер там вісіць скрыпка. Гэта ты наваражыў, Фіндус?» Фіндус стомлена ўздыхнуў. «Ды ніколі ты не вешаў ніякай вяроўкі на гэты цвік, Пэтсон. Ты засунуў яе ў тую старую шыну». «А, праўда? Можа быць, але ўсё адно неяк дзіўна», – прамармытаў Пэтсон, выцягваючы з шыны вяроўку. Потым ён адшукаў прасціну для прывіда і жалезнае колца для канатнай дарогі.
Пэтсон выйшаў на двор і нацягнуў вяроўку паміж дахам дома і дрэвам, што расло насупраць. Колца ён прымацаваў да вяроўкі. «Хадзі сюды, Фіндус, можаш праехацца па канатнай дарозе». Фіндус ускараскаўся на драбіны, Пэтсон апрануў на яго прасціну і паказаў, як трэба трымацца. А потым адпусціў, і Фіндус паехаў. Ух! Кот-прывід праляцеў панад падворкам і праз імгненне апынуўся на дрэве. «Ну вось і цудоўна», – сказаў Пэтсон. «Тады зробім так. Калі ўначы я запалю шнур, ты пабяжыш на гарышча, хуценька накінеш на сябе прасціну, а калі пачне бабахаць і грукатаць, ты выскачыш з акна і паедзеш па канатнай дарозе. І вось калі ты будзеш пралятаць над лісам, ты закрычыш на ўсё горла: «Не чапай курэй!» Тады ліс дакладна ўсё зразумее. «Ага, праўда», – згадзіўся Фіндус. Цяпер ён быў цалкам задаволены. У іх будзе і феерверк, і прывід, і сапраўдная канатная дарога. «Ну, гэтага ўжо, напэўна, хопіць», – сказаў Пэтсон. «Хадзем піць каву». І яны пайшлі піць каву. Увечары яны былі вельмі ўзрушаныя. Як толькі пачало цямнець, Пэтсон прывёў усіх курэй на кухню. Ён сказаў ім сядзець ціха і па чарзе пільнаваць ліса. А як ён з'явіцца, хуценька бегчы будзіць Пэтсона. За вечар Пэтсон яшчэ некалькі разоў абышоў двор і ўпэўніўся, што іх курачка стаіць на сваім месцы, што са шнурам усё ў парадку, а колца трымаецца на канатнай дарозе. У ложку яны яшчэ раз прагаварылі свой план. Уначы, калі яны будуць глыбока спаць, прыйдзе ліс. Ён накінецца на курыцу і цапне яе, яна бабахне, і тады яны прачнуцца. Пэтсон запаліць шнур, а Фіндус хуценька пабяжыць на гарышча. Калі на дварэ пачне грукатаць, Фіндус заскочыць на канатную дарогу і панясецца з крыкам: «Не чапай курэй!» Ліс уцячэ і ніколі больш не вернецца. «Вось такая ноч чакае нас», – думалі яны. «Праз некалькі гадзін, ці праз некалькі хвілін, ці, можа, секунд, а можа, ўжо зараз». Бедны Фіндус так стаміўся хвалявацца, што нарэшце заснуў. Але Пэтсон заснуць не мог. Ён ляжаў у цемры, прыслухоўваўся ды чакаў. Усё было ціха. Хаця не. Пэтсон нешта пачуў, ці яму проста здалося, што там, у цемры, нехта ёсць. Пэтсон падняўся з ложка, ціха прайшоў у гасцёўню і выглянуў на двор. Там быў ліс. Ён асцярожна абыходзіў куратнік ды прынюхваўся. Ён быў моцна напалоханы. Зусім маленькае лісянё, ды яшчэ якое кульгала на заднюю лапку. «А, дык вось чаму яно цягае курэй», – падумаў Пэтсон. «Яно проста не можа цяпер бегаць за зайцамі. Маленькі, ён жа да смерці напужаецца нашага феерверку. Лепш не буду запальваць шнур». Нарэшце лісянё заўважыла курыцу, якая самотна стаяла пасярод двара. Яно ціхенька падкралася да яе, кінулася наперад, але раптам спынілася перад самай ейнай дзюбай, асцярожна панюхала, а потым пабегла і знікла за домам. Пэтсон падышоў да іншага акна, каб паглядзець, што здарылася. Лісянё пераскочыла праз агароджу і цяпер сядзела ў кустах ды назірала за домам. Пэтсону стала яго шкада. «Нельга, каб Густаўсон застрэліў маленькага», – падумаў ён. Лісянё ўсё яшчэ сядзела за домам, ледзь бачная ў цемры. Усё было ціха і спакойна, толькі гадзіннік цікаў сабе на сцяне. Але тут як бабахне!
Шар лопнуў. Хтосьці пачаў гучна чхаць і кашляць. Фіндус падскочыў, як апараны, і закрычаў: «Пэтсан, падпальвай шнур!» Калі ж ён убачыў, што Пэтсана няма ў ложку, ён сам падпаліў шнур, і праз імгненне на двары ўсё загрукатала і забабахала. Фіндус кінуўся на гарышча, хуценька нацягнуў прасціну, адчыніў акно і паехаў па канатнай дарозе з крыкам: «Не чапай лісоў!» Што? Трэба ж было крычаць зусім іншае. Ён усё пераблытаў. Але не, ён не пераблытаў. Фіндус раптам заўважыў, што пасярод усяго гэтага тлуму стаяў зусім не ліс, а іх сусед Густаўсэн. Ён прыйшоў са сваім сабакам і стрэльбай. Спалоханы сабака выў. Густаўсэн вылупіўся на прывід, які ляцеў проста на яго. Ён кінуў стрэльбу на зямлю і жаласна застагнаў: «Не, не, абяцаю ніколі больш не паляваць на ліса. Калі ласка, не чапай мяне!» І тут усё сціхла. Хлапушкі перасталі бабахаць, а кот-прывід знік недзе на дрэве, сабака ўцёк, а Густаўсэн стаяў зусім збіты з панталыку і ашалела азіраўся навокал. Толькі адна маленькая хлапушка, якая не паспела дагарэць, ляжала на зямлі і ціха сабе шыпела: «Ш-ш-ш!» Бах! І Густаўсэн закрычаў ад жаху, кінуўся прэч і знік у цемры. Трошкі пачакаўшы, Фіндус саскочыў з дрэва і пабег на кухню. Там сядзеў Пэтсан і рагатаў. «Малайчына, Фіндус!» – сказаў ён. «Атрымалася, канешне, не зусім так, як мы планавалі, але ліс дакладна сюды больш не вернецца». «Дык гэта ж быў зусім не ліс, а Густаўсэн!» – расчаравана прамовіў Фіндус. «Я бачыў, але ліс таксама прыходзіў, пакуль ты спаў. Ён не захацеў чапаць нашу курачку, а схаваўся за домам і напалохана назіраў за феерверкам. Ліс бачыў, як бабахнула курыца, бо калі ўсё сціхла, ён пракраўся сюды, на кухню, і ўбачыў нашых курэй, але не кінуўся на іх. Мусіць, ён падумаў, што яны таксама выбухнуць, і так спужаўся, што адразу ж уцёк. Аднак па дарозе ён сцягнуў наш шакаладны пудынг, які мы хацелі з'есці заўтра на сняданак». «Вось дык які хітры гэты ліс», – сказаў Фіндус. «Але нічога, мы яго пачастуем. Ты ж зробіш яшчэ адзін пудынг, праўда, Пэтсан?» І раніцай Пэтсан з задавальненнем зрабіў яшчэ адзін шакаладны пудынг. Вось бачыце, каб перахітрыць ліса, Пэтсану і Фіндусу спатрэбіліся не зброя, а паветраныя шары, петарды ды трошкі смеласці. Гэтая казка вучыць нас таму, што з любой бяды можна знайсці выйсце, калі падысці да справы з усмешкай і цікаўнасцю. Калі ў сэрцы жыве дабрыня, то нават самае страшнае становіцца проста вясёлай прыгодай. Жадаю вам быць такімі ж знаходлівымі, як каток Фіндус, і заўсёды дапамагаць адзін аднаму. Але засынае вёсачка Пэтсана, пара спаць і нам. Заплюшчвайце вочкі. Салодкіх вам снов.